На гэты момант у рэгіёне 860 тысяч квадратных метраў плошчы, якая доўгі час не выкарыстоўвалася, чакаюць свайго далейшага лёсу. Старшыня аблвыканкама зазначыў, нягледзячы на пэўныя дасягненні ў гэтай сферы, актуальнасці пытання не губляе. В первую очередь он увязан с необходимостью наведения порядка на земле. Во-вторых, немалая доля этого имущества должна служить местом вложения инвестиций, создания рабочих мест, новых производств. В-третьих, средства от распоряжения имуществом и налоговое отчисление созданных производств являются реальным источником пополнения бюджетов всех уровней. Найлепшыя вынікі па ўцягненні ў абарот камунальнай маёмасці. У першым паўгодзе вызначаны лёс 74 аб'ектаў. Абсалютная большасць прададзена з аўкцыёнаў. Разам з тым, не ва ўсіх раёнах гэты працэс ішоў паспяхова. По итогам полугодия, отмечу Лунинецкий райисполком, годовой план выполнен на 64%, это в разы выше других регионов. Для сравнения, показатель Ганцевичского района всего 7,7%, Драгичинского 8,6%, Малорицкого 11,8%, Жабинковского 14,3%, Барановичского 19%. Приоритетным способом увеличения в хозоборот остается продажа. По количеству проданных объектов область находится в первом полугодии на первом месте. У ліку прыярытэтных задач паскорыць тэмпы ўцягнення ў абарот вялікіх тэрыторый былых ваенных гарадкоў у абласным цэнтры. У бліжэйшы час гарвыканкам плануе прапанаваць іх інвестарам. Забяспечыць беларусам даступнасць камфортнага і эканамічнага жылля – асноўная мэта дзяржпраграмы па жыллёвым будаўніцтву. Паводле яе да 2020 года на аднаго жыхара павінна прыходзіцца 27,3 квадратных метраў плошчы. Брэская вобласць яго перавыканала яшчэ на пачатку гэтага года – 28,1. Аднак гэта паказчык сярэднеабласны. У буйных гарадах пакуль ёсць куды імкнуцца. На 1 января составляет по городу Бресту 24,3, Барановичу 24,7, по Пинску 23,1 квадратных метра на человека. Это обосновано концентрацией значительной части населения в данных городах, а также процессами урбанизации, повлекшей к оттоку сельского населения в городах. По аб'ёмах уводу жылля Брэская вобласць традыцыйна ў рэспубліканскіх лідарах. За 7 месяцаў гэтага года ў рэгіёне пабудавана каля 330 тысяч квадратных метраў жылой плошчы. Ёсць і праблемы. И прежде всего я хотел бы обратить внимание. Это выполнение сводного целевой и целевых показателей государственной программы на 18-20 годы. К сожалению, они не в полной мере выполняются. Обеспечению квартала индивидуальной жилой застройки объектами инфраструктуры, особенно индивидуального жилищного строительства. Это вечная проблема. Но надо искать, там тоже есть пути. Никто сегодня не запрещает индивидуальным строителям собираться в кооперативы, с помощью государства вести и воду, и газ, и все остальное. Практика будаўніцтва інжынерных сетак з долевым удзелам насельніцтва павінна пашырыцца. Штогод аблвыканкам са свайго боку на гэтыя мэты выдзяляе ўсё большыя аб'ёмы фінансаў. У ліку прыярытэтных задач распрацоўка і ўкараненне новых праектаў жылых дамоў, высокафункцыянальных і танных у абслугоўванні. Паводле дзяржпраграмы ў 2020 годзе ўсе новыя дамы павінны быць энергаэфектыўнымі. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».